Рэжым ужо шкодзіць тым, хто за кратамі, незалежна ад працы, ад таго, што ты кажаш. Я думаю, што лепш гаварыць пра тых, хто за кратамі, чым маўчаць. Я ўпэўнена, што гэта набліжае іх вызваленне. І гэта дае людзям за кратамі адчуванне, што яны не адны. Бо па шматлікім расказам вось толькі вызваленых, калі яны даведваліся, што іх недзе упамянулі, што пра іх расказалі, гэта ім надавала такую ўнутраную сілу. Я не веру ў падыход не зліць дзеда. Гэта ніякім чынам не ўплывае на Лукашэнку. Мне здаецца, што ён наадварот адчувае поўную беспакаранасць, і мы бачылі гэта за 5 год. Апошнія 3 гады, напрыклад, захадам амаль не ўводзіліся нейкія санкцыі за палітвязняў і за рэпрэсіі, толькі за вайну, напрыклад. Ці гэта зрабіла рэжым больш гуманным? Не, наадварот. Таму што казаць, гэта вырашае кожны сам для сябе. І ў кожнага, канешне, могуць быць розныя акалічнасці. І відавочна, што рэжым будзе карыстацца закладнікамі, каб шантажаваць тых, хто ў выгнанні. Ён гэта выдатна навучыўся і выдатна гэта робіць.